Музейныя фонды нацыянальнага гістарычнага налічваюць амаль 500 000 адзінак захоўвання. У праекце «Рарытэты» атрымалася праілюстраваць усе 58 музейных калекцый. На выставе «Пад адкрытым небам» і самабытныя нацыянальныя строі і творы выяўленчага мастацтва, партрэты знакавых постацяў. Гэта 70 баннераў і больш 350 унікальных фотаздымкаў. Чаму я кажу унікальных? Не толькі па той прычыне, што на іх размяшчаюцца выявы нашых музейных прадметах, артэфактаў, гісторыка-культурных каштоўнасцей, але і самі фотаздымкі з'яўляюцца вельмі якасным творам, таму што сабраць з калекцыі і вылучыць вось тую частку можна лічыць спадчыны і прадставіць у вось такім фотакомплексе, гэта таксама вельмі важная задача. Аднымі з аўтараў экспазіцыі выступілі Олег Лукашевіч і Александр Алексеев, вядомыя па праекту «Спадчына Беларусі». Ён, дарэчы, у свой час таксама упрыгожваў арт-прастору парка чалюскінцаў. Основной упор мы делали на предметы, которые сделаны именно белорусскими мастерами. Поэтому такой срез был и в концепции. И когда вы сегодня можете наблюдать эту выставку, можно проследить, насколько у нас наши мастера и в керамике, и, так скажем, и в декоративно-прикладном искусстве, и в ткачестве, и в портретистике были разнообразны и интересны. Праект «Рарытэты» нацыянальнага гістарычнага музея будзе экспанавацца год. На кожным баннеры тэкст з падрабязнай інфармацыяй адразу на некалькіх мовах – беларускай, рускай і англійскай.